Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, дарагія сябры. Што такое літаратура? Для кожнага чалавека ёсць сваё вызначэнне для тых, хто чытае, для тых, хто піша, для тых, хто стварае літаратуру, для крытыкаў, для літаратуразнаўцаў. А вось у майго сённяшняга госця такое вызначэнне. Літаратура – гэта ў першую чаргу чалавеказнаўства. У гэтым яе асаблівая каштоўнасць. Так вось лічыць мой сённяшні суразмоўца, літаратуразнаўца, пісьменнік Владзімір Навумовіч. Вітаю вас, Владзімір Александрович. Дякую. Яшчэ магу дабавіць, што літаратура – гэта народная трыбуна. Сапраўды, увесь цяжар развіцця чалавецтва на працягу многіх стагоддзяў ляжыць у асноўным на літаратуры. Адтуль мы пазнаем свет чалавека, свет у чалавеку, усё, што звязана з нашым часам, з нашай гісторыяй, увогуле ўсё, што звязана з пакаленнямі. Владзімір Навумовіч, кандыдат філалагічных навук, дацэнт. Нарадзіўся ў вёсцы Баўцічы Карэліцкага раёна на Гродзеншчыне ў сям'і настаўніцы. Там вучыўся ў сярэдняй школе. У 1966 годзе скончыў філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта, а ў 1973 аспірантуру пры ім. З 1978 года дацэнт кафедры беларускай літаратуры. У 1982-1983 годах працаваў загадчыкам кафедры рускай мовы для замежных студэнтаў, а ў 1989 беларускай мовы і літаратуры для прыродазнаўчых факультэтаў. З 1990 да 2000 года быў загадчыкам кафедры беларусазнаўства. Да 2008 года з'яўляўся саветнікам рэктара БДУ. Зараз працуе дацэнтам кафедры беларускай мовы і літаратуры Мінскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэта. Член правлення Саюза пісьменнікаў Беларусі. Першае апавяданне надрукаваў у 1964 годзе ў газетах «Новае жыццё» і «Чырвоная змена». З таго часу выдаў болей 15 кніг прозы, манаграфій, вучэбных дапаможнікаў. Выдатнік адукацыі, узнагароджаны медалём Францыска Скарыны. Аўтар звыш 350 навуковых прац. Я яшчэ за сваё універсітэцкае жыццё выдаў цэлы шэраг кніг. Беларуская літаратура, гэта першае было выданне. Скажу шчыра, што тады, калі ўжо гаворка вялася, што тоўстых кніг пра літаратуру не будзе. А тут рэцэнзентамі Мушынскі, уся акадэмія нават загаварылі, што Навумовіч напісаў гісторыю беларускай літаратуры. Яна сапраўды. І гэта, тым больш з Мірскім замкам, гэта моя радзіма. Памятаю, студэнт прынёс, падпішыце. Я пытаюся, дзіця, дзе ты ўзяло? А ён толькі выйшла, бацька працаваў у выдавецтве. Гэта унікальная кніжка, яе унікальнасць у чым? Што это беларуская літаратура ў кантэксце сусветнай. Тут так не проста ж, допустим, укласці ўсё, але так мяняліся трошкі і праграмы, і ўсё, таму што тут тады ўжо і Біблія, і Данте Алігері, і Томас Ман, і Хемінгуэй, і Гёте. І гэта як бы укладзена ўсё ў кантэкст нашай беларускай літаратуры. Яно б трэба было б яшчэ раз, можа, выдаваць ці падобнае трошкі з другім, але гэта я таксама ганаруся, таму што гэта, здаецца, назва аднолькавая, а па сутнасці кніжкі зусім рознага гатунку. І, канешне, мы знаходзімся, так сказаць, у бібліятэцы. У бібліятэцы, таму, канешне, асаблівы гонар. Гэтая кніжка. Кніжка, усе выдадзены, адна ў універсітэцкім выдавецтве, потым вышэйшая школа, і гэтая вышэйшая школа. Значыць, што і сучаснае тут уключана. Недзе 17 сучасных аўтараў, якіх раней, можа, і не было, там Науменка, Барадулін, там і так далей, Стральцоў, нават да Георгія Марчука, Дудараў, Стральцоў, Барадулін. Но тут што добрае? Гэта, канешне, яна з дыскам. Я радуюся выхаду гэтых трох кніг, і яны сапраўды і чалавеказнаўства, і народная трыбуна, і, па сутнасці, жыццё ў форме жыцця. рассказывая літаратура. Я працытую вас яшчэ раз. Паэзію маладняка даследаваў Ніл Гілевіч. Я ішоў услед, а мой шлях проза маладых, таму можна і мяне назваць
першаадкрывальнікам. Вот шляхамі арлянят і маладняк вы таксама даследавалі. Так, самае цікавае, што сёння незвычайны такі ўсплёск цікавасці да маладняка. А ведаеце, ў чым? Я задумваўся у тым, што моладзь романтычная, яркая, цікавая, творчая. Гэта быў новы тып, новая генерацыя маладых. Вот нам і сёння трэба было б думаць аб тым, каб маладыя аб'ядналіся вакол нейкай сваёй творчай задачы, творчых мэт. І яны, арлянята, это ж Беларусь, маладая Беларусь, толькі што атрымала сваю статус, скажем, беларускі. Вот яны выпускалі такія кніжачкі, маладняк. І скажу шчыра, гэта было не проста новае пакаленне, але это было яркае, незвычайнае, агорнутае такой адзінай мэтай праславіць Беларусь і зрабіць у Беларусі сапраўдную літаратуру. Ну, потым яны узвышэнцы, так сказаць, яшчэ паяўляліся, літаратурныя групоўкі. Я даследаваў усе гэтыя літаратурныя групоўкі, і я вам скажу, што і арляняты, як маладосць беларускай літаратуры і маладосць самой Беларусі. Это цуд. Заканчивается год, і год для вас быў плённы, цікавы. Вот я гляджу кніжку, якая выйшла не так даўно, «Мабіль Манс», кніжка прысвечана Максиму Богдановичу, прычым так незвычайна прысвечана Максиму Богдановичу, таму што гэта гісторыя, как сказаць, кахання, так сказаць можна? Так, абсалютна, біяграфія. Біяграфія кахання. Гэта эпісталярны раман пра каханне Максима Богдановича. І ён заснаваны некаторыя на вершах паэта, в асноўным на ўспамінах родных і блізкіх, лістах, якія захаваліся, і даследаваннях навукоўцаў. Такім чынам вы нейкую рэканструкцыю? Рэканструкцыя, сапраўды, таму што, уявіце сабе, заўсёды чалавек, калі перажывае такую з'яву, як закаханасць, каханне, калі это творчы чалавек, ён абавязкова гэта будзе адлюстроўваць у вершах. Тут, дарэчы, усе амаль што вершы разглядаюцца і так далей. І ён вот часам кажа, калі я пакахаў, чаму гэта так здарылася? А потым ён у вершы кажа, ай на што мне ведаць, як у Бібліі. Пакахаў, значыць пакахаў. Цікавыя, допустим, увогуле вершы, допустим, глядзіце, буду сніць і днямі, і начамі, і прыйду, што ўздумаеш, рабі, хочаш душу растапчы нагамі, хочаш мучай, хочаш загубі. Это толькі як перажываеш добра. Як гэта ён сапраўды кахаў дзяўчынку, аднакласніцу сваіх сяброў, Ганну Какуеву. Што цікава, што уявіце сабе, а потым яна выйшла за свайго аднакласніка. Знаеце, сколькі это перажыванняў? Знаеце, сколькі это ўсяго? Праўда, ён, мусіць, ўсё-такі бібліятэка ў бацькі была хорошая, і ён найшоў нейкія словы, якія сказаў, у гэтым жыцці яна будзе належаць вам. Ён звярнуўся як бы да свайго візаві, да мужа, а ў гісторыю яна войдзе побач са мною. Вы сват добры, што вы... Абсалютна. Это абсалютна. Дзякуй вам, сапраўды. І універсітэцкія сем'і многія, і пісьменніцкія. Так надарылася. Ведаеце, я нават спецыяльныя такія не сюжэты, а сцэнарыі распрацоўваў на беларускай мове. Магу трошкі пахваліцца яшчэ сям'ёй. У мяне жонка добра спявае. Я дзіўлюся, чаму мы не ўтварылі, кажуць, сямейны падрад. Яшчэ не позна. Трошкі ўжо цяпер гэта прайшло, але на першым часе, тады, калі гэтыя вяселлі былі адна за адным, у Белавежскай пушчы, тут у Мінску, у доме літаратара. Боже мой, дзе мы толькі не былі. Ваша маці-настаўніца, ваша сям'я, увогуле, калі гаварыць пра стаж настаўніцкай вашай сям'і, 200 год?
Это абсолютно. І не трэба гэтага баяцца, таму што, як кажуць, гэта не будзе перабольшаннем. Маці ў Баранавічах настаўніцкую заканчвала, а ўсе дзядзькі, яны ўсе там вучыліся ў Навагрудскай педагагічнае вучылішча, і потым усе працавалі. І абсалютна і ў мяне, і дзеці, і ўнукі, это педагогі. А што за такая цікавая гісторыя з вашага дзяцінства? Як вы пачыналі пісаць сачыненне пра Марэсева? Марэсева, да, 6 клас. Вы ведаеце, сапраўды, калі пачынаеш задумацца, я пачаў нават З двухкроп'я? з двухкроп'я. Вы знаеце, вот вучылі нечаму. І я, калі пачаў, значыць, гэтае сачыненне пра Марэсева, ён быў без ног, але ў яго была вялікая мара у кропе вярнуцца к прафесію истребителя. І ён сапраўды гэтае двукропе мне, боже ж мой, думаю, это ж, як кажуць, працяг этой гісторыі. Дарэчы, ваш бацька фронтавік. Да, ён партызан, разам вот з Брылём, Калеснікам партызанілі ў Налібокскай пушчы. А мяне, прабачце, маленькага, я перажыў 2 блакады, будучы ў пялёначках. 2 блакады партызанскай зоны ў Карэльскім раёне, Налібокская пушча. То есть вы былі ўсё-такі ўдзельнікам? Удзельнікам можна было. А потым ён вызваляў ужо і Югаславію, закончыў у Альпах. Ну, вы калі загаварылі вот пра гэтую кніжку, то «Вабелеманс», то я хочу сказаць, што Дастаеўскі, родавае гняздо якога знаходзіцца тут, на Беларусі, неяк казаў так: калі закончыцца зямля і жыццё на зямлі, і там недзе запытаюць чалавека, як ты жыў, што ты вынес з гэтага жыцця, дык чалавек у сваё апраўданне, я гэта хацеў бы ўсім пісьменнікам як бы нагадаць, дык чалавек у сваё апраўданне падасць кнігу і скажа: вось маё заключэнне аб жыцці. Ці можаце вы за яго судзіць мяне? Сапраўды, кожная кніга – это заключэнне аб жыцці. Наша традыцыйная пытанка. І першае пытанне. Працягніце, калі ласка, фразу «Беларусь гэта». Вот той же Богданович называў маці Беларусь. Таму, канешне, Беларусь – это наша родная сторонка, это наша радзіма, і па сутнасці гэта край, увесь край. Калі ласка, назавіце 3 месцы ў нашай Беларусі, дзе, на ваш погляд, варта пабываць кожнаму. Кожнаму многа дзе можна пабываць, я б вам і Полацк ваш назваў, але, напэўна, я назову вот это трохі залаты трохкутнік. Напрыклад, Мір, адкуль я родам, это Нясвіж, пра які Міхал з Новай зямлі колас Нясвіж лічыў Парыжам калісьці. Значыць, Нясвіж, ну і, канешне, Навагрудак. З кім бы з выдатных, выбітных асоб гістарычных вы б хацелі сустрэцца і пагаманіць? Мне вельмі імпануе фігура Максіма Танка. І яго верлібры у кантэксце сусветнай паэтычнай традыцыі яны непараўнальны. Гэта чалавек, які стаў поравень з многімі паэтамі свету. Каго вы зараз чытаеце, каго б параілі пачытаць? На днях яшчэ раз перачытваў Мікалая Чаргінца «Кроў». Не проста раман, які там як раней там, можа, пісалі. Это новае прачытанне, яркае, цікавае. З задавальненнем я чытаю Івана Саверчанку, гістарычныя раманы. І апошняе пытанне. Што для вас родная мова? Родная мова, мы заўсёды кажам, гэта перш за ўсё мова сэрца. Мова сэрца, мова душы. І нават калі Купала казаў, што сняцца сны ад Беларусі, я чамусьці сню на беларускай мове. Дзякую, Владимир Александрович. Я жадаю вам новых кніжак, добрых студэнтаў і ўсяго самага найлепшага ў новым годзе. А нашым тэлегледачам нагадаю, што сённяшнім госцем і суразмоўцам маім быў Владимир Александрович Навумович, пісьменнік, літаратуразнаўца. Усяго найлепшага. Сустрэнемся. Thank you.